У Гомелі ўзнагародзілі жанчыну, якая выратавала двух дзяцей на пажары ў абласным цэнтры. Гомельскі гарадскі аддзел па надзвычайных сітуацыях выказаў падзяку Крысціне Ліснер за мужнасць, гераізм і смеласць. Дзень 3 жніўня яна запомніць назаўсёды. Крысціна гуляла са сваімі дзецьмі і сяброўкай непадалёк ад месца здарэння па вуліцы Уладзімірава. Вырашыла зайсці да кума, які не адказваў на тэлефонныя званкі. Калі зайшла ў будынак, адчула пах дыму і пачула гук пажарнага апавяшчальніка. Паднялася на 3 паверх, які ўжо быў моцна задымлены. З палаючай кватэры вынесла двух дзяцей. Жанчына кажа, што ў яе і думкі не ўзнікла спыніцца. Не было і страху. Когда я поднялась на 3 этаж, там было уже задымление, на весь подъезд работала сигнализация, все, открыла тамбур, оттуда ну, пошел еще больше черный дым. Вот, я постучала 3 раза в дверь, с 2 ударов вот он не открыл в дверь, а с 3 удара он открыл, он ну, как бы был человек невменяемый, ну, как бы в алкогольном опьянении, все. Вот, и просто я просто зашла, маленький, которому было 2 годика, он стоял в комнате, там, где произошло возгорание, а малыш, которому был годик, он находился в зале в соседней комнате в кроватке. Вот, я просто забрала детей и все, выскочила на площадку, с подъезда, ну, с ними двумя, они были в одних маечках и занесли их бабушке. Крысціна Ліснер працуе контролёрам-касірам, зараз знаходзіцца ў дэкрэтным адпачынку. Спадзяецца, што бацькі вынесуць урок з гэтай сітуацыі. Як мяркуецца, пажар узнік па прычыне неасцярожнага абыходжання з агнём пры курэнні. Гаспадар кватэры знаходзіўся ў стане алкагольнага ап'янення, узгаранне ліквідаваў сам да прыезду выратавальнікаў. Маці дзяцей на момант здарэння ў кватэры не было.